Вітаю, сябры. Сутыкнуўся з такой праблемай, што моладзь забываецца на вялікіх паэтаў Украіны і Беларусі, на спадчыне якіх вырасла наша сучасная культура, у прынцыпе. Гэта, я скажу пра гэта адказна. Напрыклад, мая сестра стрэчная, якая вучылася ў школе не надта добра, там пасля вучылішча прыйшлося было даганяць, і моя маці ей памагала вучыцца лепей, старалася. Хоць ужо была дастаткова хворая жанчына і моя маці, але была вельмі добрым педагогам, яна выцягвала, і сестра ёй удзячна, яна маладзейшая за мяне на 11 гадоў. От ей 27, напрыклад, гадоў. Яна ведае, хто такі Купала, Колас, і нават ведае, хто такі Тарас Григорьевич Шевченко. А маладыя 20гадовыя у той жа сферы, якія працуюць у магазине разам з ёй, не ведаюць. І я думаю, што немало сілаў і сродкаў пакладзена ворагамі нашымі на тое, каб моладзь гэтага не ведала. Каб яна адарвана была ад элементарных нейкіх асноў культуры. Шмат можна ўспомніць пра Івана Дамінікавіча Луцевіча, Янку Купалу, але пройдземся і спынемся на некаторых фактах. Па-першае, для мяне заўсёды было вусцішным і прыемным, што Купала радзіўся ў адзін год з маёй прабабай. Я радзіўся 7 ліпеня 1882 года. Вот, тады, калі радзілася моя прабаба Алена. Значыць, радзіўся ў Вязанцы, там жа заўсёды філфакаўцы з філфакаўкамі ездзілі чытаць вершы Купалы некалі ў 90-е, пачатку 2000-х. Я 3 разы туды збіраўся ехаць, так і не паехаў, на 4-й раз захварэў быў увесну. Ось, Хрост праняў у Радашкавічах, пра гэта, напрыклад, гэтай тэмай добра займаўся і вельмі глыбока яе вывучаў Віктор Шукяловіч, які таксама выпускнік філфака 2004 года. Ось, Купала быў каталіком. То, што яго звалі на царска-расейскі манер Іван Дамінікавіч, это просто таму, што так трэба было ў дакументах. Нездарма ж ён праняў псеўданім творчы і, в прынцыпе, прозвішча ў сваім ніколі не падпісваўся. Яго было спачатку шмат псеўданімаў, пасля захаваўся адзін, які ў многіх паэтаў адраджэння пачатку 20 стагоддзя нашых. Сёння, 7 лістапада 1917 года у Петраградзе, цяпер Петербургу, адбыўся бальшавіцкі пераварот. А раней да гэтага, у 1909 годзе, адбыўся быў пераварот у душы Купалы, які дагэтуль спрабаваў сябе як польскамоўны паэта, а пасля сустрэчы з Ядвігінам Ша і з другімі нацыяналістамі, тадышнімі нацыяналістамі у Петербургу беларускімі, ён стаў пісаць па-беларуску. Можа, ён стаў пісаць па-беларуску трохі раней, але на яго паўдзельнічала вельмі жыццё у кватэры прафесара Браніслава Эпімах Шіпілы. Мне заўсёды гэта ўяўлялася, хоць паралель, канешне, кволая і паралельна выдуманых герояў, гэта як от Барменталь такі, кінематаграфічны, жыў у кватэры і памагаў прафесару Преображэнскаму. Хаця паралелі з этой расійскай літаратурай мы праводзіць надта не будзем, але заўсёды тады, як я яшчэ знаходзіўся ў гэтым такім змешаным культурніцкім поле, такая паралель мяне заўсёды ўзнікала. І ў гэты час Купала робіцца выдатным і выбітным маладым беларускім паэтам, таму што поле было шырокае, поле было неаранае, і піша свае геніяльныя сон на кургане, твор, у прынцыпе, які варты, як я лічу, дэз-метал оперы якой-небудзь. Не рок-опера, а менавіта дэз-метал оперы.
Паўлінка знакамітая, якая была, скажем, народнага тэатра пачатку стагоддзя, самай першай і самай лепшай п'есай, як бы асветніцкай такой п'есай філасофскай, і «Раскіданае гняздо» ў 1913 годзе. Пасля Купала быў з 13 по 15 год рэдактарам нашай Нівы. У 16 годзе ён ажаніўся з уладзяй са сваей, Станкевіч. Ну, прямо скажем, пра гэтую перадачу Белсата нармальная канца 19 стагоддзя, дзе творча, шырака, разгорнута успамінаецца яго жыццё з уладзяй, жыццё яго было нешчаслівае. У сям'і з ей ён быў нешчасліў. Ось. Дык вось, заўважце, дзе Купала нарадзіўся як беларускі нацыяналіст. Ён, можа, нарадзіўся і раней, але выкаваўся і хутка стаў беларускім нацыяналістам, патрыётам і адраджэнцам Купала ў Пецярбургу. Дык уявіце, колькі русіфікаваных людзей, грамадзян Пецярбурга на той момант былі беларусамі, калі нават нацыяналістычныя колы Пецярбурга беларускія маглі выкаваць Купалу ў сваіх шэрагах. Разумееце, у чым пытанне? Мне часамі нават здавалася, што калі браць час правлення Нікалая II, то у Пецярбургу, у прынцыпе, асноўнай нацыі беларусы і былі. Беда была толькі ў тым, што яны былі нацыянальна нясведамыя, яны русіфікаваліся лёгка там, прызвычаіваліся да нейкіх парадкаў гэтых акупацыйных, гэтых імперскіх там русіфікацый і так далей. Купала быў першым чалавекам, якому прысвоілі звання народнага паэта Беларускай Савецкай Сацыялістычнай Рэспублікі. Гэта адбылося ў 25 годзе. Аднак Купалу рэпрэсіі пачатку звязаных з калектывізацыяй, справа нацдэму і так далей, гэта мы ўсё ведалі з філфака, просто шмат што забылася, і гэта цяжкавата праз інтэрнэт узнавіць у памяці. Ну, куча інфармацыі ідуць у першых шэрагах непатрэбнай, а канкрэтыкі мала. Помню яшчэ цвёрда, як на пацеры Амаль, што яшчэ са школы гэта цікавіла нас, што купалаўскі ты перыяд паднявольнай творчасці ягонай, як ён называў, ну, это Коласава, слова дрындушкі ягоныя, пра савецкія творы пачатку 20-х гадоў, яны яму зламалі псіхіку фактычна. Купала і да гэтага быў дастаткова распітым чалавекам, так як і Колас, а пра якога Колас успамінаў ягоны сын. Мне пашчасціла яшчэ некалі было цэлы дзень з ім размаўляць, з Міхалам Коласам. Яны абодва былі піючыя людзі, і Купала яшчэ да часа гэтага уціску савецкай улады часамі клаўся ў бальнічку, каб падлячыцца ад гэтай гарэлкі, каб не піць, каб лягчэй яму стала, тым больш на здароўе ён быў слабаваты пасля ўсіх прыгод пачатку стагоддзя, так як і Колас, дарэчы. Але савецкая ўлада прымусіла Купалу пець пад іх дуду, што, скажем, што яго, ў прынцыпе, зламала. Ну, мы лічылі на філфаку, што Купала быў зламаны. Купала нават быў зрабіў сіпуку, пра гэта таксама ёсць тэатралізаваныя такія перадачы Белсата, па-моему, за 19 год серыя пра Купалу была. Ён зрабіў быў сіпуку, і з яго КДБшнік здзекаваўся, што ў яго быў надта маленькі ножык для гэтага, і ён сябе закалоць не даў рады, Купала. Таму яшчэ ў дзяцінстве, ведаючы пра гэты выпадак, это ўсім вядомы факт, які не так лёгка сходу знайсці ў пошукавай сістэме, яшчэ раз наперад, можа, шукаць не ўмею, але сляды замітаюцца, я так бачу. Ён мяне натхніў, гэты выпадак, на такую думку, што лепей б ён гэтым ножыкам парэзаў того КГБшніка і нават выпусціў му кішкі Купала. І тады такого Купалу мы б, скажем так, паднялі на знамя і насілі б яго, нягледзячы на яго час яго прыгнечанай творчасці Купалы, калі ён піў і пісаў дрындушкі, скажем так, прямо, скажем, у вочы.
У выніку Купала ў 42 годзе апынуўся ў Маскве, куды эвакуяваны былі другія паэты. Але я не выпісаў, забыўся якого числа. Глянь, вот двоечнік. Хай даруюць мне гледачы і напішуць у каментах, якого числа Купала быў забіты. І гэта адназначна. Гэта, по-моему, это была весна 42-го года. Яго забілі у гасцініцы у Маскве, чаму ёсць шмат ускосных доказаў. Спісалі чалавека, што нібыта сам зваліўся з 10-го паверха. У 10 гадзін вечара он выйшаў ад сяброў, трошкі на падпітку. Ужо ў 10:15 ён быў знойдзены, скінуты з 10-го паверха. Былі знойдзены сляды крыві, значыць яго білі. Яму разбілі твар, скорее за ўсё, каб ж не прытомніў чалавек. Што чалавека нават лёгкага такое Купала не так лёгка з пярылу скінуць, ён сам себе можа скінуць, будь ты хоць 200 килограмм. Это я ведаю, знаючы асновы барацьбы там, айкідо і прочага, фізікі звычайнай цела. Чалавека лягчэй за ўсё спачатку пабіць. Непрытомніў, каб ён тады скінуць як мех бульбу просто ўніз. Адзін туфель быў згублены ім, частка обуви была згублена, што сведчыць пра тое, што ён сам не скакаў униз, таму што калі б чалавек сам скочыў униз, ну, обуви бы на ім бы астаўся на чалавеку, там, чтоб не было на ім. Ось. Значыць, чалавек быў непрытомны, яго валаклі і зваліўся гэты абутак з яго, і так яго скінулі. Той же вечар Купала, гэта нам казаў на філфаку некалі, як вучыўся, казаў такі быў укладчык Верабей, не помню кого па імя па бацьку звалі Верабя, не ведаю, ці жыў ён Верабей, такі быў дзядзька вельмі прыемны, вельмі зграбны. Ён казаў, што Купала быў чалавекам вельмі містычным, і перад смерцей ён пусціў быў, по-моему, ну, караблік маленькі папяровы там у гасцініцы быў нібыта нейкі як басейн нейкі, ці каля гасцініцы нейкі быў вадаёмчык, і сказаў, быў сваім сябрам, я дакладна не помню, сказаў, калі гэты папяровы карабельчык, ён павінен плысці ці не, кажа, сябры павінен, кажа, ну калі патоне, то сёння мяне не стане. І ён пусціў гэты карабельчык, і ён патануў. І на ўсіх гэта навяло нейкі жах, ацверазіла гэтых яго сяброў, паэтаў, пісьменнікаў гэтых у выгнанні. Вось. Пра што я хачу сёння сказаць, што Петербург пачатку стагоддзя, як сталіца, крывая сталіца імперыі, на самым яе краі, як цяпер любяць расейцы казаць, на акраіне. Яна нараджала не толькі пачвараў бальшавікоў, але нараджала і вялікіх паэтаў, і вучоных, пісьменнікаў. І нездарма, я думаю, Петербург, скажем так, бальшавікі больш года просто забівалі, таму што яны не маглі вытрымаць колькасць інтэлекту і волі, які знаходзіўся ў гэтым горадзе, нягледзячы на тое, што гэта воля была там з'явілася і вырасла, скажем так, і сфармавалася ў часы прыгнятальнікаў цароў. Але кантакты, сяброўства з бальшавікамі для вялікага паэта скончыліся смерцю. Яшчэ адно, што хачу заўважыць, уявіце сабе глыбень свінства і ілжывасці савецкай школы, калі майму бацьку, як ён пашоў у школу, ён пашоў, зараз скажу, якім годзе, 53-м, у 7 гадоў ён пашоў у школу, значыць, і вось ужо пасля смерці Сталіна, дзесьці пры Маленковым, у першых класах, некалькі гадоў запар,
дзецям распавядалі страшную гісторыю, як загінуў Ян Купала. Зараз можаце ўзяць асадкі, блакноты, сшыткі і запісаць. У 50-е гады, што казалі ў школе, і чаго варта была савецкая школа, якая это была вялікая адукацыя савецкая, што Купала далей ехаў у Сібір з Масквы ў 42-м годзе, хаця Масква ўжо была абаронена ад нацыстаў у 42-м годзе, збольшага. І зваліліся яго акуляры, ён такі шляпы быў, хаця не такі быў шляпы. І ён ляціў з бідончыкам, з кіпяточкам. А тады спаткнуўся за той бідончык, і бразнуўся, і пад цягнік заваліўся. Яго зацягнула туды нячыстая сіла, мабыць, это лесавічок нейкі зацягнуў. І так загінуў бедны Купала, што паваліўся на рэльсы, на шпалы, паваліўся з бідончыкам, таму што быў незграбны, і акуляры яго зваліліся. Ну, нібыта, у мяне такое адчуванне, што гэтыя ж людзі, што выдумлялі гэту байку, яны пісалі палову сцэнарыяў, ну, бабціны ў галаве жывуць у Міхалкова, такого вялікага кінарэжысэра расійскага, Міхалков, который Бесагон. Вот реально, вот это сюжет з ягонага фільма про вайну. Ну, то бок, так насміхаліся з памяці аб гэтым паэце, сведамасці людзей, сраныя вонючыя бальшавікі, што беларускім дзецям у беларускай школе казалі, што Купала быў негелда, і вечарам згубіўшы акуляры, ну, можа, там па акулярах ім хто стукнуў, яшчэ не ўмеў бегаць, а бегчы хацеў, і зачапіўся за гэты бідончык, варыўся, бахнуў, і яго яшчэ, ну, пераехала камбайн. Карацей, там толькі не хапіла, як бы, тактычнай ядернай бомбардзіроўкі по этому Купалу зверху. Ось. Смех і грэх, скажем так. Але мы павінны ведаць, і нават Некляеў, паэт наш Уладзімір, ён ні мінуты не сумняецца, што Купала, і мы, як на філфаку вучылішся, не сумняваліся, для нас это было прынцыпова, што Купалу забілі, таму што 99,9% на гэта указуе, што Купалу забілі бальшавікі, гэта элементарна ватца. Ось. Так што будзем помніць, што было забіта, што не нарадзілася, дзякуючы бальшавіцкай, чырвонай, крывавай, манючнай, ілжывай, імперскай, неаімперскай, прарасійскай навале. І я лічу, гэта мае думкі, лепшы паэт, гэта паэт, які робячы пуку не сабе, а тому віжу, які да яго прыстаўлены. Дзякуй за ўвагу. Жыве Беларусь!